Я яшчэ раз хотел бы подзякаваць кожнаму беларусу і беларусцы беларускім за тое, што яны працягваюць змагацца, за тое, што яны не змянілі свой пункт гледжання, нават тое, што яны перадаюць адзін аднаму інфармацыю, глядзяць незалежныя сродкі масавай інфармацыі, хтосьці дзейнічае, але хтосьці просто думае, думкі свае не змяніў, не прадаў душу д'яволу, як кажуць, да? Гэта вельмі важна. Таму я жадаю, каб мы таксама бераглі кожнага роднага, блізкага, хто побач з намі. Шмат каго мы страцілі, Алеся Пушкіна ў гэтым годзе, шмат іншых, каго мы страцілі. Вельмі важна цэніць кожнага свайго роднага, блізкага, бо гэта падмурак, на якім мы стаім, будзем стаяць, і ад якога мы зможам адбудаваць у тым ліку нашу агульную справу, нашу родную, вольную, дэмакратычную, незалежную. Беларусь. Храните огонь веры внутри себя, и в конечном итоге она нам как бы отплатит за это. Ух! Верить, взрослеть, не отчаиваться. Очень трудно радоваться. Я словил себя недавно на мысли о том, что я очень... Вообще-то раньше любил танцевать. Ну, понятно, пьяненький, любил подтанцовывать, скорее, а не танцевать, да. Я не танцевал уже 3 года. И как-то не могу себе этого позволить пока. Но однажды мы станцуем и шампанское откроем. Но для этого придется много-много-много что-то сделать, да. И вообще, я закончу довольно расхожими словами Черчилля. Успех – это путь от неудачи к неудаче без потери энтузиазма. С наступающими вас, дорогие белорусы. Хочу пожелать оставаться мощными и ментально, и физично, развивать то, что можете развивать сегодня. Працуйте над компетенциями, працуйте над телом, здоровьем, головой, над всем, что можно починить и поправить сегодня. Каб, коли придет момент с полными силами, с полной эмоцией, включаться в то, что вас натхняет, в то, что ведет вас до реализации мара. Напевно, главное, как бы, жадание у мяне, напрыклад, да, я думаю, яго падзяляюць шмат людзей, якія мяне атачаюць, это вернуцца дадому, да, я там ўжо не бачыў сваіх родных ўжо доўгі час, і хацелася б павернуцца дадому, і таму жадаю ўсім найхутчэй, тым, хто жыве за мяжой, вернуцца дадому, а тым, хто ў Беларусі, каб урэшце скончылася вот весь гэты жах, які зараз адбываецца ў краіне, і мы змаглі ўздыхнуць з такой свабоднай, ну, свабоднымі грудзьмі, да, свабодна дыхаць і проста спакойна займацца сваімі справамі, тым, што падабаецца, не боячыся, што заўтра табе зранку там выламаюць дзверы, да, і забяруць у ізалятары і так далей. Жываю, чтобы в наступающем году у беларусаў была лишь единственная схема. Это схема по сборке мебели Икея. Без вот этих вот всех херых. Я бы хотела, каб у гэтым годзе вы заглянули у глубиню самого себе, ці самой себе, и побачили, что там отбывается. Кто вы, на чьим вы на самом рэч баку, калі вы той человек, кто выступает за Лукашенко, ці гэта у вас культ особы, ці насамрэч вы падтрымліваеце палітыку гвалту? Дзе вы хацелі б, каб была Беларусь у будучыні? Ці як прыдатак Расіі у вечным падпарадкаванні? Ці свабоднай, вольнай у Европе? Хочаце вы быць годным грамадзянінам гэтай краіны? Ці абыякавым да ўсяго прыспасабленцам? Пагаварыце сам на сам з сабой. Не думайте там об глобальных речах. Подумайте, кто вы, для чего вы, и что вы можете сделать, как стать реальным белорусом.
Ну, ведаеце, у такой сітуацыі, у такіх прагнозах, якія я прапісаў, вельмі цяжка нешта пажадаць. Ну, адзінае, што я магу пажадаць, каб мае прагнозы не збыліся, так, гэта ў палітычным кантэксце, а маральна-псіхалагічным усё ж такі намагацца перамагчы у гэтым псіхалагічным супрацьстаянні і маральным супрацьстаянні з глабальным злом, і Беларусь на вастрыі гэтага супрацьстаяння, беларусы на вастрыі гэтага супрацьстаяння, фактычна вось гэты разлом, супрацьстаяння паміж добром і злом праходзіць па нашай тэрыторыі, па тэрыторыі Украіны, і лічу, што і жадаю, каб беларусы захавалі маральны дух і разуменне таго, што змаганне за дабро, падтрымка дабра, яно вартае таго, і проста жадаю, каб людзі, нашыя людзі не зламаліся і ўсцяж былі моцныя духам. Пазітыву, энергіі, прагі да жыцця, радасці, шукайце месца магчымасці, каб усміхацца, шукайце нагоды, каб усміхацца. Нам патрэбна гэтая энергія і вера ў будучыню. Вось. Васіль, заўсёды старацца захоўваць бадзёрасць і добры настрой, так як гэта рабіў і Аляхновіч. Дзе ён толькі не быў, і ў зняволенні, і пры акупацыях, і на волі. Што з ім не адбывалася, ён захоўваў добры настрой, ён не губляў імпэту, ён не акунаўся ў смутнаглядства, не пісаў каментары, чаму вы не едзеце туды, а не сюды. Ён тварыў сваё святочнае сонечнае мастацтва. Кожны тварыце сваё сонечнае мастацтва, і будзе файна. Дорогие сябры, я думаю, что вельмі пожадаю усім нам, каб 24-й год был годом рэшце-рэшт миру, каб не было на мапе свету нацистской России, каб не было на мапе свету тоталитарной Беларуси, потому что, ведайте, ну, 30 годов мы думали, что распад Советского Союза, такі мирный процесс, и глядите, як ён добра прийшов. Распад Савецкай імперыі адбываецца ў нас цяпер, і за яго гінуць украінцы, за яго гінуць беларусы, таму што ток Кальноўская ёсць, за яго вядзе барацьбу і Ціханоўская, за яго вядзе барацьбу і Еўрарады, і ўсе мы на адным фронце. І гэта не фронт там дэмакратычны, не супраць не дэмакратычны, гэта фронт тых людзей, якія гістарычна выступаюць на баку сіл добра. Так што далучайцеся да сіл добра, і перамога будзе за намі. Я зычу всім беларусам у новым годзе насалоджвацца тым момантам, які яны маюць вакол сябе ў гэтым моманце. І другое, што насычацца рашэннямі і ведамі, якія ёсць вакол вас. Так вот, я пажылаю всем беларусам, чтобы мы с вами в следующем году встретились в Минске, ну не в СИЗО, естественно. Я уже снова писал в Фейсбуку, мое пожелание, как мы все встретились в Беларуси в 24-м году. И когда еще Габриэль весь час сказали, ну наступный год в Иерусалиме, так я скажу, наступный год в Беларуси. Нам усім не хочется пажадаць талерантнасці і павагі адзін да аднаго. Вось гэта тое, чаго нам не хапае, і я спадзяюся, гэтага ў нас ва ўсіх будзе больш у наступным годзе. Жанчынам я бы хацела пажадаць магчымасцей, каб у беларускіх жанчын было болей магчымасцей, каб яны не баяліся гэтыя магчымасці рэалізоўваць, каб яны перамагалі сябе свае комплексы, каб яны паднімаліся на новы ўзровень і каб у іх была падтрымка, калі яны гэта робяць. А беларускім мужчынам я бы пажадала знайсці баланс у сваім жыцці. Цаніць сваё жыццё і жыццё іншых людзей. Цаніць тых, хто побач цябе, там, тваю сям'ю, там, тваіх сяброў, калегаў. Ну і каб беларускія мужчыны навучыліся больш вырашаць праблемы і канфлікты без гвалту, без маніпуляцый, а вось гэтым кансэнсусам і павагай да тых, хто ў гэтых праблемах таксама займае нейкі
бок. Хочу пожадаць усім нам заставацца вернымі свайму выбару, які быў зроблены ў 20-м годзе. Ён быў не выпадковым, ён быў складаным, але тым не менш вельмі вельмі многа беларусаў, мільёны беларусаў прыйшлі да высновы пра тое, што мы хочам жыць у незалежнай беларускай, еўрапейскай вольнай дзяржаве. І цяпер нам трэба заставацца вернымі свайму выбару, дзейнічаць разам са сваімі паплечнікамі, са сваімі сябрамі, не адступаць ад свайго выбару. Рэжым вельмі спрабуе нас збіць з гэтай дарогі, каб мы зняверыліся, каб мы стаміліся, каб мы здаліся, але мы павінны заставацца вернымі свайму выбару. Хачу пазычыць усім столькі даляраў, столькі еўра і таго дабрабыту, якога вы хаціце. Але жадаю пазычыць гэта вам не простое, каб толькі атрымаць, але і каб зарабіць, каб у вас гэта ўсё было вамі заробленае ў вашым уласным бізнесе альбо у наёмнай працы, але высококваліфікаванай, высокаадукаванай, каб вы сябе адчувалі такімі сапраўднымі, разумнымі і незалежнымі эканамічна людзьмі. І маглі ўсё гэта сябе атрымаць і мець вось гэтую заможнасць. Ну, если с моей стороны, то конечно, мы хотим, чтобы закончилась война. У нас летают ракеты и дроны каждый день практически падают на города Украины. Почему мы должны сидеть в бомбоубежищах, правильно? Я пожелаю для народа Украины, чтобы, конечно же, это все закончилось. Война закончилась, чтобы они взяли свои манатки и ушли к себе домой. У каждого есть дом, семья и так далее. Что они пытаются у нас завоевать? Кого? Поэтому, украинцы, вам силы, держитесь. Белорусы, те, которые выступили против Лукашенко, вам я хочу сказать спасибо. Многие из вас сейчас сидят в лукашенковских тюрьмах. Вам я желаю скорейшего освобождения, но это не может произойти до того момента, пока у власти сидит этот упырь. И, к сожалению, из-за него Беларусь оказалась втянута в эту войну не на той стороне. Поэтому я желаю, чтобы Лукашенко как бы исчез из нашей реальности как можно быстрее, чтобы в Беларуси установилось демократическое общество, и тогда мы сможем начать диалог с нашими добрыми соседями, украинцами, и просить прощения у них за то, что произошло. И я надеюсь, что через какое-то время мы вернемся к тем чудесным отношениям, добрососедским, которые у нас были раньше, которые у нас, в принципе, были исторически на протяжении столетий. Ну, я хочу, правда, у всех повиншовать, у всех белорусов, у всех слухачов, повиншовать с колядами, с наступающим Новым годом и пожадать, каб ён был здоровый, мирный и абавязкова лепшы за 2023 год. Каб у нас у 2024 годзе было больш магчымасцяў разважаць пра добрыя падзеі, пра добрае развіццё і пра добрыя шансы. Так што ўсяго найлепшага. Хацела бы пажадаць не толькі, ну, всім культурным і некультурным, всім дзеячам і дзяжак, насамрэч, знайсці свой гэты запал і энергію ў 2024 годзе, не глядзіш на тое, што гэта такі будзе высокапосны год, ось, але знайсці той ваш класны шлях і самае галоўнае не страціць беларускасць і працягваць рабіць все тое, каб вы маглі самі ганарыцца і таксама ўсе астальныя маглі сказаць, што гэта супер класна. Ведаеце, што салідарнасць нікуды не дзелася, і таксама як бы старайцеся, мне падаецца, глядзець сабе, калі вы ў эміграцыі, таму што чым больш нас будзе у эміграцыі, у якіх усё хорошо, тым больш мы зможам дапамагаць іншым, якія знаходзяцца у турмах. І ўвогуле я для сябе вырашыў, што я буду старацца глядзець на свет з аптымізмам, таму што нават калі не
як бы гэта здарыцца не праз рэвалюцыю, ну, як казаў класік, умер тот, умрэт і этот. Жадаю ў гэтых непростых умовах захоўваць добры настрой, кахаць сваіх любімых, праводзіць больш часу, можа, з тымі людзьмі, якія надаюць вам як бы энергію добра, быць больш, не ведаю, канструктыўнымі і добрымі адзін да аднаго, таму што падаецца, што пасля вось гэтага ўздыму салідарнасці 20-го года мы сталі ну, куды больш злымі, можа, крытычнымі, і часам гэта стварае вось сітуацыю разрозненасці паміж намі. Таму от дабрыні, кахання, узаемадзеяння, канструктыву, дыялогу. Калі кожны з нас зробіць шчаслівым хаця б аднаго чалавека побач з намі, это ўжо будзе класна, это ўжо будзе, што год пражыты не дарма. Калі в новым годзе мы зробім нейкія мінімальна нам даступныя добрыя справы у сваім нейкім асяроддзі, у рамках сваіх блізкіх, у рамках сваёй прафесіі, у рамках сваёй супольнасці, гэта ўжо будзе добрае віншаванне, і можна будзе казаць, што год пражыты не зарма. Ну, а калі раптам нам всім разам удасца ашчаслівіць не аднаго чалавека побач, а удасца ашчаслівіць всю краіну, ну, это было бы ўвогуле ідэальна, і это то, што можна пажадаць.